Вось у нас есть невялічкі бліц, які мы да, падрыхтавалі. вельмі хацелася б вот даведацца. Дранікі з мукою ці без? Такие провокативные пытания. Давайте... Это пытанне беларускай ідэнтычнасці, насамрэч. У іх там яшчэ ёсць глубокская ці гэта рагачоўская? У нас гатавала і бабуля, і маці моя з мукой, то з мукой. Галаднік на вадзе ці на кефіры? На кефіры толькі. Так, то все-таки рагачоўская ці глубокская згушчонка? Слухайте, я згушчонку не ем, але я думаю, што тут яны не канкурэнты. Гэта ўжо такая цікавінка для беларусаў, каб было аб чым паспрачацца, абодве добрыя. І самае прыгожае месца ў Беларусі, на вашу думку, якое? Ваша месца сілы? Там, дзе я правяла дзяцінства, гэта вёска. А калі бы вы маглі перадаць свету адзін артефакт з беларускай культуры, што бы гэта было? Я памятаю, як вы падарылі карціну аўтарства Алеся Пушкіна у музей сучаснага мастацтва ў Антверпене. Гэта быў вельмі моцны сімвал, моцны пасыл. А што для вас асабіста? Вось самы моцны сімвал беларускай культуры, якая кажа пра нас усяму свету. Відаеце, што, зноў жа, я не хочу заўжды прывязвацца да 20-го году, але ж там былі такія моцныя сімвалы, якія пераадкрылі Беларусь увогуле для міру, і каб паказаць, што гэта было вельмі важнае событие так, для Беларусі, то гэта была б Ева.